Вітанкі жэўжыкі, у мяне з'явіўся ровар, а яшчэ ў мяне не стала працы. І як вось мужчыны спраўляюцца з дэпрэсіяй? Вядома, едуць на рыбалку альбо едуць на ровары ў суседні горад. І сёння я выпраўляюся ў сваё такое першае падарожжа на 20 з чымсі кіламетраў у суседні горад пад Варшавай, Атвоцк. Як ж сказаў, там 20 плюс кілометраў ехаць у адзін бок. Я паспрабую паехаць туды і вярнуцца назад на ровары, то бок гэта каля 50 кіламетраў будзе. Мы паглядзім з вами, там мясцовыя дачы, ёсць такія ўсякія дамкі прыгожыя, самы вялікі дом у Польшчы драўняны. Поп'ем кавы по дарозе, я думаю, і паемо там, можа і там поп'ем кавы, і запеканка, там гэта такія польскія запеканкі, гэта не сэрнікі, тут сэрнікі, а гэта бутерброды такія запечаныя. А яшчэ я прапаную вам падчас паездкі паразмаўляць пра тое, як гэта весці соцсеткі па-беларуску, про YouTube, мае заўвагі наконт гэтага, што я думаю наконт цяжкасці вось у гэтага, як развіваць свой YouTube і всякое такое. Карацей, поехали. Некалькі кіламетраў праехаў. З'яўляецца жаданне назад вяртацца на электрычцы. Вось паўсюль сосны, зараз лес сосновы пачынаецца, і тут ужо пахне смалой, хвояй. Вчора дождь прайшоў, а сёння, ну не парыць, сёння так прахладненька. Але агулам я так люблю, калі вось мы былі ў Турцыі ў гарах, то там гэта іспарына, не ведаю, ад дрэваў. Яна проста, яна нейкая цуд нясе. Атвоцк! Атвоцк конец. Я читал про Атвоцк на 34 Travel, и там казали, что у их и вось адметные такие припынки, гляньте. Просто быццам бы на даче зайшоў у сенцы на вёсцы, але рызныя, гляньте. Ой-о, думаю, что гэта не апошняе. Карацей, чым адметны Атвоцк? Было написано, что сюды переезжали жить, скажем, заможные люди, вунь, и будовали ось себе такие умовно дачи там драўняныя. Вунь одна домы, карацей, вось гэтым. Ну и по большей части так. Вось нейкі подстоличный город такі. Город-спутник. Нейка молодечна стая. Ой, бляха, тут провод. Ой, бля. І нікого. Не, ну дзве дзяўчыны ідуць, а это якось молодечна. Калі вы не ведаеце, у Польшы сезон ягадзянак. Ягода гэта чарніца. Карацей, булкі з чарніцамі, тут амерыкана. Ось такая верандачка тут. Ось драўняныя такія гэтыя скосы. Ось так само такая тема тут. Ось. А я што? Я ўжо адчуваю, што яна вельмі якасная, яна пахне вось чарнікай, якую толькі вось пазбіралі. Што яшчэ трэба? Карацей, вось гэта вось будынак, ён пабудаваны, я пачытаў, у стылі Швідермаер. Вось, як я зразумеў, тут увогуле гэта вілы, якія драўняныя, яны пабудаваны ў такім стылі Швідермаер. Давайте я вам зараз раскажу прикол вось пра YouTube і па-беларуску, калі ты яго робіш. Гляньце, я раблю ўсё выключна па-беларуску. Вось, ну, штосьці яшчэ па-польску. У мяне зараз расейская замянілася на польскую, там часткова ангельская, але больш польская. Вось. І так выходзіць, што я, калі пішу там цэтлікі, ёсць тэгі, карацей, у мяне ж відэа па-беларуску, ну, я думаю, ну, буду пісаць па-беларуску. А потым думаю, тэгі ж яны працуюць як? Я разумею. Людзі ўпісваюць слова, і оно яшчэ і па тэгах падцягвае, вось гэты пошук робіць. А людзі па-беларуску, напішыце, калі ласка, ці шукаеце вы ўвогуле ў гугле, ці дзесьці ў пошуку па-беларуску, ці вы адразу лупіце па-расейску альбо па-ангельску. Вось.
Вось, і я відэа па-беларуску, калі вось пішаш у Ютубе, ну не заўсёды, як на мою думку, знаходзіцца. І атрымліваецца, што сэнс у гэтых тэгах, вось які сэнс у тэгах па-беларуску, калі людзі не пішуць па-беларуску. Ты пачынаеш ставіць па-расейску. Я ўжо частку яшчэ па-расейску ставлю, таму што ну, пераважная большасць беларусаў, камон, я напішу па-расейску. І, блядь, так атрымліваецца, што ось робіш, і па-беларуску пішаш, і па-беларуску сам влог, а яго, як тут кажуць, ванхуй ніхто шукаць не будзе. Вось. І гэта мне дадае прыкрасці ў тым, што адзін канал для, скажем, прасоўвання, як пошук, яно там раптоўна ўсплыве недзе. Я не працую з беларускай мовай. Выправце мяне, калі я не правы. Ну, Версаль. Ну, гляньте, просто палац і такі пляц з палацам. Тут вядома, што гэта Ёзеф Пілсудскі, арол з каронай. Все вельмі па-польску. Ось, фонтанчики, ну карцей, вельмі прыгожа, дарэчы. Во яшчэ адзін прыпынак разны. Во яшчэ адзін дом, гляньце. Ужо занядбаны. Але калі б яго... У меня гэты крыпкі хазяйственнік уключыўся. Калі б яго аднавіць, зрабіць нейкі бар унізе, пляцоўку, я не ведаю, было б увогуле файна. Вон ён стаіць. А там 4павярховік, напэўна, хрушчоўка нейкая. Ван Мо. Вось, такія. І людзі жывуць у некаторых. Як я разумею, талеркі вісяць, вон электрычнасць праведзеная зараз. Вось так вось, гэта улица Смольная 1. Выйшло сонца і трэба памазацца SPF-кай. Такая штука. О, пахне ванількай нейкай. Не, кокосиком. Карацей. Пахне вельмі кайфова. А вось гэта былы санаторый нейкага Абрама Гурэвіча. Вось, я тут еду вельмі так асцярожна. Карацей, гэта былы санаторый нейкага Абрама Гурэвіча, і разам з тым гэта самы вялікі драўняны будынак Польшчы. Зараз паспрабуем туды зайсці, вось там людзі ёсць. Ну, паўнавартасная ратуша нейкая. Вот тут паркінг ёсць. Вось. Гэта проста вау. Там яшчэ, дарэчы, кафешка ёсць. Кайфы. Я вельмі люблю забудову драўняную. Я кажу, ось мне таму спадабалася вельмі Рыга, бо там ёсць цэлы раён гэтых дач. Не там, дзе стары горад, на іншым беразе ракі. Вось. Все, я еду далей. Ну, той прапынак яшчэ адзін. І гляньце, это, напэўна, той самы палац, толькі з іншага боку. Карацей, вайб, вось такі, ведаеце, нейкі нясвіжскі, маладзечнінскі. Вось штосьці такое. Прыемны, в сэнсе прыемны. Мне вельмі падабаецца. Ось яшчэ цагляны будынак. Цагляны будынак заўсёды плюс. Цікава, що там туалеты стаяць і вежа. Это вось мясцовы вакзал, і вось тут драўняная дабудова, ці яна была, ці ён стары ужо, в сэнсе ён быў стары, яго проста адбудавалі, эту драўняну не чапалі. Насупраць так вайбовенька. Такі зачэпік, прычэпік, ось такі будынак, ось на вёсцы, як на вёсцы, такія драўняныя, даўгія, все простыя такія. Вунь там хлявы усялякія. Вяртаючыся да беларускай мовы у Ютубе, у кантэнце, у мяне з'явілася такое адчуванне, што я ўсё ж такі трапіў у гэтую беларускамоўную бурбалку, асабліва эміграцыі. Тут часцей і больш гэтага заўважаеш, бо ініцыятывы ўсё ж такі робяцца ўжо па-беларуску больш, гэта ніяк не пераследуецца і гэтак далей. І у мяне, ведаеце, з'явілася адчуванне, што ўсе беларусы, а я ж па-беларуску раблю контент, як вы ведаеце,
што яны все будуць гэта глядзець, слухаць і все такое. Увогуле будь-які беларускамоўны контент, але мне здаецца адчуванне, што адносна 2020 года людзі асабліва пасля 22-го, у людзей з'явілася вялікае жаданне, пачалі бізнесы весці па-беларуску, пачалі сацыяльныя сеткі весці па-беларуску. Вось гэтая стадыя тыпу Інстаграм, з Інстаграму TikTok, з TikTok у YouTube, тое, што я прайшоў, вось гэта ўсё беларускае. Людзі праходзяць, нашае грамадства. Але ўсё ж такі пераважная большасць, мне здаецца, яшчэ не гатовая шукаць інфармацыю па-беларуску, спажываць яе, выкарыстоўваць неяк карацей. Ну і на мою думку, уласную, гэта ўплывае відавочна на прагляды, увогуле статыстыку беларускамоўнага контенту у Ютубе. Міністэрства культуры окей, там ёсць прагляды, але адносна мяне там да халеры праглядаў, падпісоты і все такое. Таму што, чаму я з ім параўноўваю, таму што там вядзецца па-беларуску. Вось. Але ў кантэксце краіны, у якой жыве там 9 мільёнаў, умоўна возьмем. У краіне, окей, возьмем беларусаў, 9-10 мільёнаў, можа, па свеце. Там праглядаў яго адзін відос, напэўна, пасля Мелказёрага стрэльнуў. Я шчаслівы, я рады, што яго стрэльнуў, там на 80 000 праглядаў. Але, тыпу, астатні відос там до 20 000, 8-10, навінкі музыкі там 3000. Карацей, гэта так сумненька неяк прыкра. Праз гэта, мне здаецца, людзі некаторыя адкатваюцца ў расейскую зноў сыходзяць мову, што няма такога водгуку, откліку, не ведаю, як сказаць. Я, калі што, не выпраўдоўся, я не пераходжу ў расейскую, не, даруй Божа. Я магу перайсці ў іншую. Ёсць ангельская ці польская. Але як крыэйтару, то быццам бы хочацца, каб больш на гэта звярталі ўвагі. А можа, увогуле, у нас пытанне не ў беларускай мове, а пытанне ў тым, што людзі не гатовы спажываць беларускі контент. Ім ужо прадакшн расейскі лепей выпрацаваны, прадакшн украінскі, замежны, выпрацаваны на выдатна ўжо проста. Беларускі ён падымаецца, вось, абсуждаем, вельмі добра робяць, максімальна вельмі прыгожа, якасна робяць. Слухайце, і тут, напэўна, я вось зараз разважаю з вами, і тут быццам бы складваецца ўражанне, што гэта пытанне не ў беларускай мове ўсё ж такі, а ў вось гэта спажываць сваё. Быццам бы няма звычкі, быццам бы ёсць такая усталяваная нейкая такі усталяваны светаполе, што ва ўсіх астатніх лепей. Ну і навошта на сваё звяртаць увагу, то бок падтрымліваць там нават не грашыма, просто. Дарэчы, ставце лайки, подписывайтеся, пішыце каментары, як вам мои відэа, і таксама вы можете мне заданаціць, вы можете мне набыць віртуальную каву па спасылачке ўнізе у апісанні на Buy Me Coffee. Я буду вельмі ўдзячны. І складваецца ўражанне, што проста быццам бы ва ўсіх лепей такі, ведаеце, як это, такі агульна-беларускі трабл, які прапрацоўваць трэба з псіхатэрапеўтам, што ва ўсіх лепей, ніж у нас. Жыць лепей за мяжой, ніж у нас у Беларусі, напрыклад. Там ўсё лепей там, пакуль гэта не пачынаеш спрабаваць. Падтрымлівайце, карацей, беларускіх блогераў, мне здаецца, гэта кайфы. Что вы можете сказать наконт гэтага? Гэта цікава. Окей. Мы вызначили, что сегодня 14-й день липеня, моя первая вылазка за Варшаву, и я наебнулся перед домом. Все. Опять на видео. Кинешь мне страву свою, будем Окей. там. Раз, два, три, 4. Тут нічого. Карацей, смачного. Давай, что ты режешь? Мою улюбленную пиццульку. Техасан. Бащина, менавіта. І тут ще додають олей з оліви з чесником.
Тут світ чилі соус, тут строчителла, тут ковбаска ндуя з волосом. Ось. І томатний соус, і тесто. І такий нож. Покажи ножик. Мы сегодня с этой, здесь леопард, а поедем на выставу, здесь будут тигры еще. Вона кайфова тим, що тут є типу вострая ковбаска, світ чилі соус, і він з медом, так? Мед. І це все накривається вершковістю строчителла. І тесто смачне. Я навіть з'їв, але не додавав. Такі, як його переносить? Ніяк. Як ти заворачувала, так? Так, центр эту, а потом ось так складаешь. Але ты не завернул до конца. Уже маль съела свои куски. Бог, это так смачно. На самом речі, мені це не подобається, що типу тесто пригинати, і за це отимаю. Ну, типу, ти не можеш взяти комфортно. Але типу на смак, і воно перекриває. Ты нормально заверни. Що нормально, ось. Всё. Ну, это... Ладно, на самом деле 10 out of 10. Мы только за смак оцениваем. Все. Все выключи камеру. Вика. Я думаю, Gravity що Falls. так, ось мені так само більше за все нагадує Gravity Falls. Але, мабуть, маленька саме. Давай. Супер. А зараз ти як на пальчник ведаєш, каб на палець надівають, каб не колоть іголкою. Вау! У нас десерт тайм. Басский. Чаский. Это меда... Что это, Наполеон? Наполеон. Это значит, что это тоник эспрессо на декафе. А ось так загоюється моя нога. Я вже як алкашиха-бомжиха хожу. Ось у мене вже это, як веселковые пошли. И фиолетовый, и желтый, и зеленый. Все, что ось. Душа хоче. Ну jak smakuje? Jak niebo. Niebo w gębie. Oj. Ale leci pianka. Mniam. Mam to wyjebane. Jeden raz.